Што такое фатаграфія? Адлюстраванне рэчаіснасці ці спосаб яе даследавання? А можа быць, яе творчае пераасэнсаванне? Ці можа фатаграфія перадаць дух эпохі, феномен, з'яву? Як гучыць і пахне фотаздымак? І ўрэшце рэшт, дзе знаходзіцца беларуская фатаграфія ў гісторыі сусветнай фатаграфіі? Будзем разбірацца разам у падкасце «Адным кадрам». Мяне завуць Юлія Ружачка. Ужо больш за 15 год фатаграфія – важная частка майго жыцця. Мне пашчасціла працаваць фотажурналістам у Беларусі і ў Францыі, здымаць партрэты, спорт, тэатральныя пастаноўкі, розныя падзеі і больш канцэптуальныя праекты, быць фотарэдактарам, куратарам выстаў, кіраваць праектамі, пісаць тэксты пра фатаграфію і даследаваць яе, прыдумляць і рэалізоўваць адукацыйныя праграмы і актыўнасці, звязаныя з фатаграфіяй. У 2015 годзе я атрымала ступень магістра фатаграфій і пластычных мастацтваў ва ўніверсітэце Парыж-8. Чаму я вырашыла рабіць гэты падкаст? Увесь гэты час камунікацыя з аднадумцамі дапамагала мне дазнавацца пра новае і захоўваць натхненне і апантанасць справай фатаграфіі. І ідэя гутарыць пра фатаграфію з калегамі не толькі на кухні даўно круцілася ў галаве. Таму, калі я пабачыла, што Яўген Ацецкі працуе над ідэяй падкаста, мы хутка стэлефанаваліся, абмеркавалі нашы ідэі і вырашылі развіваць іх разам. Так, у межах падкаста «Далягляд» з'явілася рубрыка «Адным кадрам», дзе ў кожным выпуску можна дазнацца новае і цікавае пра адзін фотаздымак. Мы вывучаем нейкія падзеі, з'явы ці проста мастацкія праекты праз адзін фотаздымак. Здавалася б, фатаграфія просты і дасяжны для ўсіх медыум, асабліва зараз, у эпоху смартфонаў. Распораст вяртаецца і мода да аналагавых працэсаў у шырокай публікі. Таму, відаць, шмат для каго фатаграфія здаецца мастацтвам самым зразумелым і бадай простым. Заснаваная на рэчаіснасці, часам яна ўспрымаецца проста як яе адлюстраванне. Але ж насамрэч, нават дакументальная і рэпартажная фатаграфія – гэта суб'ектыўны фрагмент рэчаіснасці, дзе пэўны момант упісаны ў пэўнае кадрыраванне і пэўны пункт гледжання. Зверху, знізу, франтальна наш позірк накіроўваецца па лініях фотаздымка, часцей за ўсё па дыяганалях і спыняецца на кропцы залатога сячэння. А больш за тое, кожны здымак упісаны ў кантэкст свайго часу – культурны, гістарычны, палітычны, сацыяльны. У чым адметнасць таго ці іншага здымку? Цікава разабрацца ў гэтым, падысці да здымкаў з розных бакоў, супаставіць з сусветным кантэкстам гэтага часу. Першы сезон. 6 выпускаў, 6 фотаздымкаў. Разам з гасцямі мы будзем паглыбляцца ў фотаздымкі, быццам адпраўляцца ў падарожжа па іх, абмяркоўваць мастацкі складнік, кантэкст стварэння і тое, чаму тая ці іншая фатаграфія мае значэнне і для беларускай, і для сусветнай фатаграфіі. Будзем ажыўляць здымкі праз розныя адчуванні і пачуцці, каб нават праз падкаст адчуць фотаздымак. Запрашаю вас разам у гэтае падарожжа адным кадрам.